Христос нарадзіўся, Бог аб'явіўся, славім Яго. Паважаныя ў Хрысце браты і сёстры, свята Божага нараджэння – гэта той надзвычайны час, калі мы можам наноў адкрыць для сябе вялікую, бязмежную Божую любоў. Усемагутны становіцца маленькім дзіцём. Бязмежны прымае абмежаванне людской натуры. Дзеля таго, каб паказаць, што ён не страшны для чалавека, каб знішчыць мур, які аддзяляе Бога, створцу, ад свайго стварэння. І у гэтым крыецца наша радасць. І гэта дае нам магчымасць сапраўды вельмі цёпла адчуць Божую прысутнасць у сваім жыцці. Яго любоў і міласэрнасць чыніць нас таксама святлом для іншых людзей. Так як патлеемская зорка прывяла да стайні 3 мудрацоў, кожны з нас павінен стацца вось такім святлом для іншага чалавека, прымаючы кожнага такім, які ён ёсць, як і Бог прымае нас да сябе такімі, якія мы ёсць, з нашымі недахопамі, але і перадусім з тым, што мы, яго стварэнне, мы створаныя на яго вобраз і падабенства. Няхай гэтае свята, усведамленне таго, што мы перажываем прынесці Богу ў гэты свет, дапаможа нам стацца крыху лепшымі, дапаможа убачыць у іншым чалавеку вось гэта нованароджанага збаўцу, каб мы такім чынам былі крыху лепшымі, каб мы маглі любіць аднаго так, як Бог вучыць нас любіць сябе і любіць бліжніх. Святла, радасці, супакою, дабрабыту, здароўя і Божага благаслаўлення з нагоды надыходзячага свята Божага нараджэння і на ўвесь новы чакаючы нас 2019 год. Са святам усяго самага найлепшага.